Добрага дня, спадарства! Мяне клічуць вінаград, і гэта ж вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. А першым я скажу «пагналі», хочацца перадаць прывітанне нашаму монтажору, якога недавно пасадзілі я бацькі. Сань, ты там як? Нормально? Ну ось і добра, чакаем на волі. А ось зараз пагналі! А пачнем мы з рэкламы. Вы жывяце ў Беларусі? Вас нічога не можа здзівіць? Вам здаецца, што вы ўжо бачылі ўсё і горш быць проста не можа? Доктар Вінаград дапаможа вам. 27-гадовую мінчанку асудзілі на 15 сотняў за тое, што яна была ў шкарпэтках белага і чырвонага колераў. Крут, так? Магчыма, гэта першы ў свеце прысуд за шкарпэткі. Беларусь, наперад! Я люблю эту страну. Здесь есть правосудие. Але асабліва крута пракаментаваў гэтую навіну містер Губазік 2020 Геннадзь Карпенкоў. Вось вам яго цытата з размовы з журналістам Тутбай. Які закон парушае чалавек, які ходзіць у шкарпэтках з чырвонай паласой? Не задавайце дурныя пытанні. Мне ўжо смешна. Гэта не дурное пытанне. Чалавек сядзіць 15 сотняў. Гэта дурныя пытанні. Спыніце гэтыя правакацыі тутбаеўскія. Кладзіце трубку. Чаму? Нармальнае пытанне, а вы называеце яго правакацыяй. Таму што вы не ведаеце, адкуль тэлефануеце, па чыім заданні, як працуе Тутбай у нас. Шкада, што вас наогул яшчэ не зачынілі. Канец сувязі. Ды годзе вам, спадар Карпянкоў, ну што вы так раздражняецеся? Сказалі бы проста, што спалучэнне белага і чырвонага ў Беларусі пад забаронай, вось і ўсё. А закон? Ну які закон? Вы знаете, там иногда не до законов. Доктар Вінаград працягвае лічыць неўменне здзіўляцца. У Новаполацку жанчыну пасадзілі ў ічыў за тое, што яна ішла на дзень народзінаў дачкі з кветкамі. Упэўнены, што вы ўжо ўсе здагадаліся, якіх колераў быў букет. Естественно. Нешта мне падказвае, што калі, напрыклад, у Нямецчыне хтосьці скажа, што за спалучэнне якіх-небудзь колераў трэба саджаць у турму, то такому чалавеку прапішуць лекі. А ў нас вунь нічога. Ім нават зброю выдаюць. Надо понимать всю глубину наших глубин. А вось і трэцяя пігулка для тых, хто перастаў здзіўляцца. Жанчыну пасадзілі на 12 сотняў за тое, што яна была ў машыне з налепкаю пагоні. Вот уроды. Спадарства, вы, магчыма, не зразумелі. Гэта не яна ляпіла гэтую налепку. Гэта не яе аўтамабіль, і яна нават не была за стрыном. Яе проста падвозіў знаёмы, у якога была пагоня на машыне. Але тут бац! Пратакол за пікетаванне шляхам размяшчэння налепкі. Потому что наши налоги идут во благо. Ё-моё, дырэктар, як жа мне цікава за ўсім гэтым назіраць. У мяне такое адчуванне часам, што мы з ябацькамі не проста розныя людзі. Мы розных біялагічных відаў. Ну вы самі гляньце. Я люблю нашего белорусского президента Александра Григорьевича. Живи ты вечно, вечно. Я понял. Я, ты, мы, батька. Я, Понял. ты, мы, батька. Я за тебя, Александр Григорьевич. Побольше бы таких. Ну добра, тэорыя эвалюцыі Дарвіна нас рассудзіць, а мы давайце глядзець, што ў нас там далей. А далей навіна, ад якой становіцца жудасна. Змены ў экалогіі прыводзяць да памяншэння пеніса. Нет. Нет. Это неправда. Это невозможно. Відаць, з усяго праўда. Зараз я вам паспрабую распавесці простымі словамі пра сэнс даследавання. На планеце стала настолькі шмат пластыка, што ён знаходзіцца усюды і нават перадаецца ад маці да дзіцяці падчас цяжарнасці. А гэта, сюрпрыз-сюрпрыз, вельмі шкодна.
Дык вось гэтыя самыя часцінкі пластыка негатыўна ўплываюць на рэпрадуктыўную функцыю як у жанчын, так і ў мужчынаў. А ў мужчынаў яшчэ і пеніс памяншаецца ў памерах ад пакалення да пакалення. No, God! No, God, please, no! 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 Дырэктар, з гэтага дня ты можаш больш не апраўдвацца тым, што ты проста змерз. Цяпер абсалютна афіцыйна можна казаць: ну, экалогія дрэнная, разумееце? Маленький член, I don't like it. Маленький сникерс, I like it. Маленький сникерс, да. Маленький член никогда. Камон! Давайте хутенька пробяжимся па загалоўках. Лебедзь-хуліган уже 5 гадоў запар тэрарызуе жыхароў Вялікай Брытаніі. Ён прыходзіць і грукае ў дзверы дзюбай. Не, сур'ёзна, вось відэа. І так ужо 5-ю весну запар. Не, я разумею, усе мы ў дзяцінстве займаліся чымсьці падобным. Грукалі каму-небудзь у дзверы, а потым уцякалі. Але гэты і не думае уцякаць. Хаця пачакайце, дырэктар, я ўсё зразумеў. Гэта лебедзь-амапавец. Дзверы-то чырвона-белыя. Напэўна, спрабуе затрымаць. Самае мілае, што я бачыў у гэтым годзе. Дзяўчына глядзела фільм са сваім сурыкатам і не давала яму заснуць. Джон, смотри фильм. Да, Джон. Соберись. Гэты відос мне так моцна спадабаўся, напэўна, таму, што мяне жонка часам так будзіць, калі мы кіно глядзім. Ну ты спишь, что ли? У Беларусі распрацоўваюць новы закон. Сілавікам і супрацоўнікам дзярж-СМІ пры неабходнасці дадуць целаахоўніка і нават зменяць знешнасць. Ой, дырэктар, а чаго это яны так баяцца? Я не трус. Я боюсь. У вас жа усенародная падтрымка, не? Калі людзі бачаць вас на вуліцы, яны проста хочуць паціснуць вам руку. Моцна-моцна. І абняць. Крэпка-крэпка. Все самое низкое, подлое, скользкое, гадкое, трусливое, лживое, все самое отвратительное. Весь столичный планктон бездельников, всю подворотнюю шпану, урок и уголовников, всех наркотически и айфонозависимых. Ну як такога не любіць, а? І тут мы плавна пераходзім да майго любімага загалоўку. Землякі Лукашэнкі не супраць таго, каб ён быў пахаваны на іхніх могілках. Александр, а чаго это яны пагражаюць? А, цытата за 2014 год. Спадзяюся, вы мне прабачыце за навіну 7-гадовай даўніны. Вельмі ўжо мне загаловак спадабаўся. А мы давайте развітвацца. Насіце шкарпэткі правільных колераў, будьце акуратныя з букетамі і памятайце, памер не галоўнае. Лайк, рэпост, пека!